Чарговы гістарычны прарыў. У Беларусь просіцца яшчэ адзін прэзідэнт. Прынамсі, Рыжанкоў дамовіўся. Але ці тая гэтая краіна, на якую Лукашэнку можна хайпануць і папіярыцца? Вольны канал паведаміў, дзяржаўнае прадпрыемства абвергла. Пра што рэч? Спойлер, канечне ж, пра бензін. У Беларусі таксама здараецца тое, што бывае ўпершыню. Што прыдумалі для аўтазаправак? Нядзельны дзень, адпачынак з наборам станоўчых эмоцыяў. Хацелася б, каб так і было, часцей. Таму падабралі для вас навіны з больш пазітыўную афарбоўкаю. Хаця, канешне, выходныя не падстава, каб сыходзіць ад праблем. Мазамбік, чароўная дзяржава ў паўднёва-ўсходняй Афрыцы, былая партугальская калонія. Рэспубліка, размешчаная на ўзбярэжжы Індыйскага акіяну, мяжуе з Танзаніяй, Малаві, Замбіяй і Зімбабве, Эсваціні і Паўднёва-Афрыканскай рэспублікай. Суседзяў нават больш, чым у Беларусі, да якой адсюль амаль 8 тысяч кіламетраў. Кошт тураў пачынаецца ад $2000, кошт квітка на самалёт ад 850 еўра. Плюс-мінус, натуральна. Міністр замежных справаў Беларусі Максім Рыжанкоў у сталіцы рэспублікі, горадзе Мапуту, быў прыняты нават самім прэзідэнтам Мазамбіку Даніэлем Шапу. Рыжанкоў доўга не зацугляў, давай, маўляў, прыязджай да нас. Лукашэнка ў курсе. Спадар Шапу адразу даў даручэнне свайму міністэрству замежных справаў і супрацоўніцтва прыступіць да падрыхтоўкі ды напаўненню па горлышка свайго візіту. А таксама вызначыў адказных асобаў ад ураду Мазамбіку за ўзаемадзеянне з Беларуссю. Бліскучы дыпламатычны прарыў Рыжанкова. Цяпер чакаем хутка на ўсіх экранах краіны. Мір, дружба, вялізнае сяброўства на ўсе часы і павелічэнне таваразвароту да некалькіх мільярдаў долараў. Пакуль, праўда, і да мільёна не дацягвае, але чаму не памарыць? Расійскі блогер, эканаміст, дызайнер, які нарадзіўся ў Маскве, але зараз жыве ў італьянскім Турыне, Дмітрый Чарнышоў на сваёй сторонцы ў Facebook разважае, што будзе, калі эшелоны з Беларусі павязуць паліва ў Расею. У РФ ужо не існуе аніякіх спосабаў правесці незаўважна нейкі падземны бензінаправод у Крым альбо схаваць нафтабазу ці прыгнаць сотні тысяч тонн саляркі з Індыі. Гэта нерэальна ў прынцыпе. Нават калі рэзервуары замаскіраваныя, транспартавая актыўнасць застаецца заўважнай. Да кожнага такога нафтаправоду па-любому будуць шэрагі чэргаў, якія вельмі добра бачныя. Нафтапрадукты ўжываюцца вялізнымі аб'ёмамі і замаскіраваць іх немагчыма. Танкеру з гаручым, напрыклад, трэба яшчэ дайсці да порту і стаць там на разгрузку. У гэты момант ён становіцца ідэальнай мішэнню. І эшелоны з топлівам ад брацкай Беларусі будуць атакаваныя таксама імгненна, як толькі яны перасякуць мяжу. Ды і няма ў пюрэра, як Дмітрый Чарнышоў называе Лукашэнку, столькі гаручага. Усе размовы пра вытворчасць таннага бензіну – глупства. Такі бензін будзе выводзіць аўтамабілі з ліку спраўных хутчэй, чым украінскія дроны. Калі шалець ад адгрузкі паліва на Расею, шырока-шырока расплюшваючы вочы і глытаючы слюну ад нябачнага дагэтуль куша, ён жа кэш, там-сям непазбежныя перабоі з дастатковай наяўнасцю бензіну і на беларускіх запраўках. Гэта ж элементарна. Вось з'явілася інфармацыя, што на аўтазаправачных станцыях ля беларуска-расейскай мяжы пачалі абмяжоўваць водпуск паліва. Паведамляецца, што ў гарадскім пасёлку Езярышча, які месяцца ў гарадоцкім раёне Віцебскай вобласці, пільнуюць, каб запраўлялі толькі 20 літрамі за адзін падыход. Больш хочуць не толькі расейцы, якія едуць у Беларусь выключна з паліўнымі мэтамі, але і беларусы, якія быццам бы накіроўваюцца ў Расею на адпачынак, а на самой справе ў якасці бензінавых турыстаў. Таксама не дазваляюць наліваць у каністры і запраўляцца да поўнага баку. Але ў прыватнасці Беларусьнефть афіцыйна абвергла такую інфармацыю ў сваім тэлеграм-канале. Там было заяўлена, што дэфіцыту паліва на АЗС у краіне няма. Станцыі працуюць у звычайным рэжыме і для хваляванняў аб нейкіх абмежаваннях у асобных раёнах падставаў сапраўды няма. Боже, какая беда, ребята. Я с канистрой лечу на заправку. Вы уже слышали, что говорят? Что у нас в Беларуси топлива нет. Что очереди большие. И, короче, не хватает топлива. Мне как бы нужно машину заправить и двор косить, а у меня бензина-то нету. Поэтому полетели проверять обстановку. Все у нас в Беларуси отлично. Заправки работают в штатном режиме. Сказали, топлива хватает, нет никаких ограничений. Поэтому, ребята, давайте не будем создавать панику на ровном месте. У нас все хорошо.
Але на некаторых паліўных лакалах Віцебшчыны ёсць усё ж маленькая закавыка. Для расійскай мяжы паслугаю запраўка да поўнага баку можна скарыстацца толькі пасля ўнясення аплаты. Дзіўная заўвага, а як яшчэ? Гэта ж у Польшчы ты спачатку запраўляешся, а потым ідзеш аплочваць роўна столькі, колькі заліў. А тут што, крадуць ці як? Хіба ж у Беларусі можна заправіцца без першапачатковага ўнясення аплаты? Нешта не зусім разумею, будзем разбірацца. Дарэчы, тая ж Беларуснефть укараніла на сваёй запраўцы першы робатызаваны гандлёвы модуль, выключны для АЗС. Дэбютавалі з робатам на станцыі нумар 17 Беларуснефть Гомель-облнефтепродукт у аграгарадку Яроміна пад Гомлем. З'явілася магчымасць, паведамляе канал АНТ, поўнасцю аўтаматызаваць працэс пакупкі. Машына прымае замову, выбірае тавар і выдае яго кліенту, хоць гуму, хоць каністру. Комплекс працуе цэлыя сотні, хаця яшчэ і на стадыі тэставання. Калі ўсім усё спадабаецца, то Беларуснефть укараніць гэты досвед і на іншых сваіх аб'ектах. Пабедабессце даходзіць да вычварэнства. У Магілёве ўсклалі кветкі да помніку танку. На новым транспартавым коле праспект Міру, вуліца Касманаўтаў, вуліца Якубоўскага ўрачыста, як пішуць, адкрылі абноўлены танк. З песнямі і танцамі. Крыху кульгае стылістыка, незразумела, як можна адкрыць танк. Але тым не менш, менавіта так і напісалі ў тэлеграм-канале «Вестнік Магілёва». Танк прайшоў рэстаўрацыю і заняў сваё гістарычнае месца на пастаменце. Дарэмна, канешне, антураж новай сучаснай развязкі напаўняць замшэлым мінулым. Прыкмета нядобрая, але так вырашылі ўшанаваць памяць аб вызваленні гораду ў 1944 годзе. А потым паклалі пад пастамент кветкі. Звычайна кветкі нясуць камусьці, а не чамусьці. Але ў Магілёве адушавілі менавіта сталь. Беларусь увайшла ў пяцёрку найбуйнейшых імпарцёраў расійскіх малюскаў, паведамляе эканамічная газета, спасылаючыся на дадзеныя федэральнага цэнтру развіцця экспарту прадукцыі АПК Мінсельгаса РФ. Дадзеныя маюцца за першыя 4 месяцы 2026 года. У гэты перыяд экспарцёры нарасцілі пастаўкі малюскаў на замежныя рынкі, дасягнуўшы суму ў 19 мільёнаў долараў. Гэта кошт амаль 4000 тонн. І экспартная выгода вырасла на 22% ў параўнанні з аналагічным перыядам мінулага году. Найбольшую долю забяспечылі замарожаныя грыбешкі, кальмары і, прабачце, каракаціцы. Кітай набыў марское багацце на 12 мільёнаў долараў ЗША. Паўднёвая Карэя далёка адарвалася, выдаткаваўшы на расійскія малюскі толькі 3 мільёны долараў. Але побач Беларусь. У яе трэці вынік – 2 мільёны долараў з бюджэту. Далейшыя імпарцёры Тайвань і Казахстан даволі далёка. Яны закупілі гэтай прадукцыі толькі на 700 000 долараў. Беларускаму гандболу, нагадаю, нарэшце дазволілі гуляць усюды і ва ўсім у сваім чырвона-зялёным абліччы. Але, як аказалася, не ўсё кату масленіца. Тое, што дазволілі прэзідэнт Камак, зімбабвійка Ковентры і прэзідэнт Міжнароднай федэрацыі гандболу егіпцянін Хасан Мустафа, не ўказ значна больш адэкватным і цывілізаваным еўрапейцам. Пра гэта паплакаўся ў эксклюзіўным інтэрв'ю першаму нацыянальнаму каналу старшыня Беларускай федэрацыі гандболу, сябра дзяцінства Лукашэнкі Владзімір Канаплёў, нават здзівіўшыся, як хтосьці можа ставіць палкі ў калёсы, калі старшыя дазволілі. Они одной рукой разрешили, а второй рукой, посмотрите, сказали, что будут советоваться с Европейской Федерацией, как посмотрит Европейская Федерация и так далее. И к радости, и к сожалению, весь гандбол мирового уровня, самого высокого уровня, сосредоточен в Европе, поэтому с Европейской Федерацией придется считаться не столько с Федерацией. Сама Федерация, она не против, а именно с теми политическими силами, которые подталкивают спортсменов, подталкивают руководителей спорта в определенных странах, чтобы они действовали и против Беларуси, и против России. У Докшыцкім раёне гарэў камбайн. Ён запалаў наўпрост падчас працы ў полі ля вёскі Шылькі. Выратавальнікі хутка яго патушылі, хаця машына поўнасцю была ахоплена агнём. Камбайнер паспеў выбрацца. І іншыя людзі не пацярпелі. Прычына высвятляецца. Паведамленне ў службу надзвычайных сітуацыяў поступіла о 12:29. Марка камбайна КВК 836 Палессе. У ім агнём знішчаныя кабіна, маторны адсек, заднія колы і правая пярэдняя пашкоджаная. Цікава, ці можна яго аднавіць. Але мы жадаем вам жыць без агню і рознай хеўры, якая замінае нармальна існаваць, але да агню ўсё ж падштурхоўвае. Упэўнены, вы зразумелі, пра што і пра каго я. На тым развітваюся, Зміцер Лупач, далей да Нехта Плюс, добрай сённяшняй нядзелі і да наступнага тыдня.